Вітаночки, мяне завуць Даша. Калі ты тут, то хутчэй за ўсё табе падабаюцца лялькі і цікавая гэта тэма. Ну, ці падабаецца беларуская мова. Гэта моя першая спроба здымаць такі блог, і я яе пачну з агляду на такую цікавую, вельмі незвычайную ляльку Барбі-фэшаніста на васку. В чым жа яе адметнасць, мы паглядзім далей. Итак, што нам перш-наперш трэба зрабіць? Я гэтага чакала насамрэч даволі доўга для сябе. Я спадзяюся, мы зробім гэта з першага дубля. Ну, калі што на монтажы склеім. Ну што, адкрыем? Не, не атрымаецца. Хочу зрабіць эфектно. Эфектно. Як? Што? Зараз це будзе праблема. 6 months later. Так, вяртаюся з канцелярскім ножом у кадр. Открыть осторожно, аккуратно, не чулі. Итак, як мы гэта зробім? А може, до речі, атрымаецца осторожно? Калі раптам мяне зараз глядзяць нейкія дзецішкі, то вы з таким инструментом будьте, коли ласка, осторожными. Все, сдробила дёрку и... Ну что, эффектно. Оп. Так, пластмассовую штуку мы покладем сюда. Бачим, наша лялька прикреплена. Сзаду на картонке показана коллекция, выпуск дадзены. Тут ёсць у гэтай калекцыі две лялькі на васку. Гэта вось такая, як у мяне, цёмнаскурая, і бландыначка стандартная Барбі. Насамрэч, гэта не адзіныя лялькі на васку. Яшчэ ў 97-м годзе выпускалася сяброўка Барбі Бэкі. Яна была на васку, але вельмі дзіўныя водгукі былі на той момант, што такая лялька заставляе чуваць людзей з абмежаванымі магчымасці яшчэ больш непаўнацэннымі. Ну, не ведаю. Для мяне, як для чалавека з абмежаванымі магчымасцямі, для чалавека з інваліднасцю, наадварот, такія лялькі падаюцца вельмі крутымі, вельмі незвычайнымі. І ў гэтай калекцыі ёсць яшчэ лялькі з пратэзамі замест нагі. Вось я спадзяюся, калі-небудзь у мяне і такая лялька таксама будзе. Итак, ну, зараз мы открепим все эти штуки. Так, пасля доўгіх змаганняў з усімі крепленнями лялек, нарэшце мы яе вызвалілі. Тут ідзе у комплекте такая подставка под вазок под ейны. І сам вазок, ён з'яўляецца такой падстаўкай пад ляльку. Нават ёсць крепленне, але мы зараз гэта ўсё разглядзім больш падрабязна і мы разглядзім зараз усё больш падрабязна. Так, лялечку мы пакуль адклалі, разглядзім вазок. Вазок, яго склад. Два вялізных колы, два маленьких колы, усе крутяцца ў бок. Нормальная такая гульнявая цацачка. Ззаду ёсць эмблема Барбі. Таксама на падстаўцы для ног бачны надпіс Барбі. І Барбі можа сядзець. Вось гэты вось наш утрымач Барбі, ён дастаецца. То бок можна ставіць з ім, можна без яго выкарыстоўваць даны вазок. Чым сутнасць гэтых лялек фэшаніста, што гэта розныя, з рознымі фрызурамі, з рознымі тыпамі скуры, з рознымі тыпамі тулава лялькі. Яны бываюць высокія, яны бываюць пухленькія, яны бываюць маленькія, яны бываюць нармальнага росту.
бываюць белыя, апошняя лінейка, там ёсць нават лялькі з віцеліга, пра якую я таксама вельмі мару. Вось я поставила тры лялькі, выставила. Вось гэта маленечка, але яна ўжо не ў сваім родным адзенні, я яе зрабіла з яе такую вось беларусачку. Гэта лялька амаль што ва ўсім сваім родным адзенні стандартнага росту, вось гэта лічыцца маленькага росту. Ну, гэта яна як бы стандартнага росту, але ў яе незвычайны тып тулава. Да, у чым жа вось адметнасць менавіта гэтай лялькі? Звычайна лялькі фэшыніста гэта з абмежаванымі рухамі лялькі, то бок у іх там падымаюцца ў бокі рукі, у іх не згінаюцца ні ў якіх суставах, ногі раздвигаюцца толькі так, нават калені яны пластыкавыя, то бок не згінаюцца. Гэтая лялька за сваей асаблівасці, з-за таго, што яна сядзіць на вазку, мае тып тулава made to move. То бок у яе згінаюцца суставы вось тут, у лакцях, правда, вось гэты я бачу, што трохі ў мяне, не будзем яго, баюся, зламаць, вось тут, калені, потым мы з вамі яшчэ гэтае тулава больш падрабязна разглядзім. То бок такая іронія, да? Лялька як бы чалавека з абмежаванымі магчымасцямі выпаўняе функцыю, але гэта самая неабмежаваная лялька ў сваіх рухавых магчымасцях, чым усе астатнія ў гэтай лінейцы. Лялька апранутая у такую кашулечку з ліхтарыкамі, рукавамі, у разнакаляровыя палосачкі, на нагах у яе легінсы, здымаецца кашуля праз ліпучку, а легінсы проста на гумцы. На нагах у яе кедзікі. Кедзікі гумавыя, беленькія, спераду імітацыя шнуркоў, на падошве сімвал Барбі, літарка Б, і кедзікі самі зроблены з гумы, і калі мы перавернем ззаду, мы будзем бачыць разрэз для зручнасці зняцця абутку. Фрызура гэта два такіх хвосцікі, афракучерашкі, і між імі акуляры пластыкавыя, не маюць такога празрыстага шкла, таму яны больш такую дэкаратыўную функцыю выпаўняюць, чым неяк ад чагосьці абараняюць і для зроку. Да нас з вами прыйшоў спецыяліст па маіх ляльках майстар, да, майстар. Ён прыйшоў паглядзець якраз на распранутую лялечку, праверыць, ці ўсё нармальна працуе. А я яго, мабыць, папрашу ўсё ж такі асвабадзіць, калі ласачка. Ну што ты робіш? Ну, калі ласка, ну спрыгні, о. Вяртаемся назад, кот зараз сочыць за відэакамерай. Итак, вось мы бачым наша тулава, я поставила яе на вертикальную подставку. Итак, шарниры у ступнях, шарниры у коленях, причем яны такие подвойные. Шарниры у бедрах тут, шарниры вось тут, то бок бачым. Можно рухать, вытанцовывать. Выпрямим. Шарниры у тулаве, вось сверху. Яна может трохи наклоняться, достанем, наклоняться назад, наклоняться уперед. Шарниры вось тут, руки могут крутиться. Згинается у локтях, згинается у кистях. Итак, я посадила лялечку. Еще варто отзначить, что у яе молдированные трусики.
намальований, і написано, што гэта виробництво Mattel, зроблено у Китаі лялька. На галаве таксама адзначана, што гэта Mattel. Сябры, дзякую вам за вашу увагу, дзякую тым, хто ўсё ж такі зайшоў. Буду радая вашим парадам, вашим заўвагам, можа быць цікавым ідэям. І ну давай, иди сюда. Красавчик. Сябры, мы утрох, лялечка, майстар і я, дзякуем за тое, што вы паглядзелі гэты відосік. Спадзяемся, што мы заслугоўваем ваши падабаечкі. Буду вельмі удзячна. Подписывайтеся, пишите комментары, заўвагі, прапановы. Я буду спадзявацца, што гэта не першае, але не апошняе маё відэа. І буду старацца з кожным разам рабіць яго лепш. Усяго добрага.